Ty za собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария. И мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. На Бога кажем мы с тобой, магнификат, о Мария. Ты, Мати Найсвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария. И мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария. И мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. И за покору возлюбил Тебе сам Бог, о Мария. Утеловился и помер, людьми прибитый до крыжа. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария. И мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария. И мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ай, слезы горькие Твои, супынять грех, о Мария. Ка правда Божия и любовь у наших душах ожила. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария. И мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария. И мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Мы за Христом услед идем, праз грешный свет, о Мария. Хай жага санна загучить, усемогутному хвала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария. И мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пан мой абаронца, ён вывеў мяне на шырокі прастор і ўратаваў, бо ён упадабаў мяне.
Гэтымі словамі антыфоны наваход распачынаем нашу дзелу святой імшы, падчас якой малюся за памерлых сям'і Вайткевіч, за памерлага Войціха і Францішку, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб вечнае жыццё ў валадарстве нябесным для памерлых. Каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне, да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Усемагутны Божа, ученіка пад Тваім кіраўніцтвам жыццё на зямлі развівалася ў супакоі, а касцёл Твой няхай без перашкодаў Табе служыць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне першага паслання святого апостола Пятра. Умілаваныя, набліжаецца канец усяго, таму будьце разважлівыя і цвярозыя, каб маглі маліцца. Перш за ўсё, майце шчырую любоў адзін да аднаго, таму што любоў закрывае мноства грахоў. Будьце гасцінныя адзін да аднаго без нараканняў, як добрыя распарадачкі, разнастайнай ласкі Божай, служыце адзін аднаму тым дарам, які кожны з вас атрымаў. Калі хто прамаўляе, няхай прамаўляе, як словы Божыя. Калі хто служыць, няхай служыць дзякуючы моцы, якою надзяліў яго Бог, каб ва ўсім праславіўся Бог праз Езуса Хрыста, якому слава і панаванне на векі вечнае. Амен. Умілаваныя, не дзівіцеся агню, які пылае у вас дзеля выпрабавання вашага. Нібы здарылася з вамі нешта дзіўнае. Але паколькі вы прымаеце ўдзел у муках Христовых, радуйцеся, каб і ў час аб'яўлення славы Яго вы ўсцешыліся і ўзрадаваліся. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан приходить судить землю. Пан приходить судить землю. Кажите між плямёнамі, Пан валадарыць, Ён сусвету мацаваў, каб не пахіснуўся. Ён будзе судзіць народы справядліва. Пан прыходзіць судзіць зямлю. Няхай радуюцца нябёсы і весяліцца зямля. Няхай шуміць мора і ўсё, што яго напаўняе. Няхай усцешыцца поле і ўсё, што на ім. Няхай усклікаюць тады ўсе дрэвы лясныя. Пан прыходзіць судзіць зямлю. Перад абліччам Пана, які прыходзіць судзіць зямлю. Ён будзе судзіць свет справядліва
а народы паводле сваёй праўды. Пан прыходзіць судзіць зямлю. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я вас выбрал со свету, каб вышли, приносили плен, и каб плен ваш трывал, кажа Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. Хвала Тобі, Пане. Калі натоўп усклікаў да Езуса, ён увайшоў у Єрусалім, у святыню, агледзеў усё і адышоў з 12 у Бетанію, таму што было ўжо позна. Назаўтра, калі яны выйшлі з Бетаніі, ён згаладаў, убачыўшы здалёк смакоўніцу, пакрытую лісцем, падышоў, спадзяючыся знайсці што-небудзь на ёй. Але падышоўшы да яе, не знайшоў нічога апроч лісця, бо яшчэ не настала пара на смоквы. Тады Езус сказаў ёй: «Няхай ніхто ніколі не есць з цябе плоду». І ягоныя вучні чулі гэта. Калі прыйшлі ў Єрусалім, Езус увайшоў у святыню і пачаў выганяць тых, хто гандляваў і купляў у святыні. Ён папераварочваў сталы мянялаў і лаўкі гандляроў галубамі і не дазваляў нікому праносіць праз святыню хоць нейкую прыладу. Потым вучыў іх, кажучы: «Хіба не напісана: дом мой назавецца домам малітвы для ўсіх народаў, а вы зрабілі яго пячорай злачынцаў». Пачулі гэта кніжнікі і першасвятары і шукалі магчымасці, як бы загубіць яго, бо яны баяліся яго, таму што ўвесь народ дзівіўся вучэнню ягонаму. Калі настаў вечар, яны выходзілі з горада. А калі раніцай вярталіся, убачылі, што смакоўніца высохла аж да кораня. Тады Пётр успомніў і сказаў яму: «Настаўнік, паглядзі, смакоўніца, якую ты пракляў, высохла». Езус сказаў ему адказ: «Майце веру ў Бога. Сапраўды кажу вам, калі хто скажа гары: падыміся і кінься ў мора, і не засумняваецца ў сэрцы сваім, але паверыць, што збудзецца сказанае, то будзе яму. Таму кажу вам, верце, што атрымаеце ўсё, чаго папросіце у малітве, і станецца вам. І калі стаіце на малітве, даруйце, калі што маеце супраць каго, каб і Айцец ваш, які ў нябёсах, дараваў вам правіны вашыя». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сабранае ў імя Езуса Хрыста ў святыні, якая з'яўляецца домам нябеснага Айца, скіруем да яго нашыя просьбы. Молімся за касцёл, каб у ім квітнела вера, сціпласць і ўзаемная любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за увесь свет, каб войны больш не нішчылі чалавека, яго веру і маральнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за будаўнікоў касцёлаў і тых, хто дбае пра прыгажосць святынь, каб Бог благаслаўляў іх працу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых вернікаў, асабліва за памерлых сям'і Вайткевіч, за Войціха і Францішку, каб яны апынуліся ў ліку збаўленых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб вера абнаўляла нашае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, учыні, каб мы шчырым сэрцам прымалі навуку Твайго Сына і выслухай нашы пакорныя просьбы праз Хрыста, Пана нашага.
Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью хай душа Тобой живе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью хай душа Тобой живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочам жить поводле слов Твоих. Без Тебе мы пыл мизерный, марный, в темры без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Без Тебе мы пыл мизерный, марный, в темры без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і усьому костьолу святому. Милосердный Ойче, от Тебе походят дары, які ми Тобі приносим. Прими їх, як свідчення нашої синовній отданості. І ученика пахвяри, якою ми складаємо, дякуючи Твоєї добрині, допомогла нам досягнути життя вічного. Праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim. угору серці, Wznosimy ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, мы з удзячнай любою услаўляем ягоную смерць, з жывой вераю вызнаем яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерти из мертвых повстання Твоего Сына,
Ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удоскональ его у любови разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули у надзей на воскрешение, и про всіх, хто у Твоей ласce одышоў з гэтага свету, и дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злоха, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные». Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно усім. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grachy światu, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grachy światu, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grachy światu, одари нас супокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. О, душа Христова, освяти мяне, тело Христова, заховай мяне, кров Христова, напои мяне, о, вода з боку Христова, обмий мяне. Мука Христова, умацуй мяне. О, добрый Езу, почуй мяне. У своих ранах укрый мяне. Не дозволь мне Тебе покинуть, а
Ад ворога злога барані мяне, у гадзіну смерці пакліч мяне, і дазволь да Цябе прийсці, каб са святымі хваліць Цябе на веки вечные. Амен. Ty moja radość, o Jezu mój, Ty moje szczęście, o Jezu mój, Ty moja radość, o Jezu mój, Ty moje szczęście, o Jezu mój. Jezu, Ciebie lubię всей душою, Ty mnie nadzieją i z upokojem, Ty moja radość, o Jezu mój, Ty moje szczęście, o Jezu mój. Молимся. Узмоцненные збавенным даром евхаристичным, просим Тебе, Пане, учини, каб гэты сакрамент, яким Ты умацоваеш нас у зямным жыцці, забяспечыў нам удзел у жыцці вечным, праз Христа Пана нашага. Amen. Дякую за супольную молитву, примите с верой Божие благословение. Пан з вами. I z duchem Twoim. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите у супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать моцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один в Тройцы Бог святый, Тобі хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молись за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молись за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молись за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая,
молися за нас. Маці доброї ради, Маці Створителя, молися за нас. Маці Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистичная, молися за нас. Wieża Dawidowa, wieża z kości slanowej, молися za nas. Złoty domie, kałczek zapawietu, молися za nas. Brama niebiesnaja, зорка ранішняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева анgelов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семьяв, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися ми годними обіцянняв Христових. Молимся, просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам слугам Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорджай моленнем нашим, а от усялякой злой пригоди выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша,
опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Памятаю, Найсвятейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе уцякае. Цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над панамі і маці нашай, імкнуся, да цябе прыходжу, перад табою грэшны, плачучы стаю. О маці, слова не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молімся. Боже, Ты ў Найсвятейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушановаць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі у сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, чэсць і хвала. Ангел панський звіставав Панні Марії і зачала ад Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жанчинами,
i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Macie Bożaja, молися za nas grzesznych, теперь и у хвилину смерти нашей. Amen. Бось я слуга Панская, niechaj mnie станется powodle Twojego słowa. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Macie Bożaja, молися za nas grzesznych, теперь и у хвилину смерти нашей. Amen. A Słowo stało się ciałem i poselilo się między nami. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Macie Bożaja, молися za nas grzesznych, теперь и у хвилину смерти нашей. Amen. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Amen.